Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін. На календары 15 снежня. І далей у праграме мы раскажам пра трэцюю выставу біенале «Ліхтарт 2017», якая прысвечана святлу ва ўжытковым і філасофскім сэнсах. Пабываем у рымскім калізеі. У ім, дарэчы, упершыню за 40 гадоў адкрыліся для наведванняў 4 і 5 ўзроўні. Праанансуем найбольш цікавыя праекты Беларусь-3, а напрыканцы даведаемся, дзе зараз у Мінску можна паглядзець якаснае нямецкае дакументальнае кіно. Заўтра ўвечары на сцэне сталічнага камернага драматычнага тэатра пройдзе спектакль «Ноч у гатэлі». Гэта эксцэнтрычная камедыя. Тут ёсць флірт, сцэны рэўнасці, кур'ёзнае злачынства і, вядома, кахання. Героі бясконца выпрабоўваюць адзін аднаго. Бяссонная ноч у гасцініцы, якую дзве шлюбныя пары правялі разам, становіцца для іх псіхалагічным эксперыментам адкрыццяў і абвінавачванняў. Пастаянна ўзнікаюць нечаканыя супярэчнасці, новыя сэнсы і, як следства, нечаканыя наступствы. Рэжысёр спектакля Наталья Башева. Што цікавага адбываецца ўжо гэтым часам у культурным жыцці краіны, даведаемся зараз. Залаты чалавек крочыць па музеях свету, і кропкай адліку яго шляху з гонарам можна лічыць Нацыянальны мастацкі музей Мінска. Выстава мастацтва намадаў вялікага стэпу упершыню пакінула Казахстан, каб прадэманстраваць унікальную культурную спадчыну эпохі ранняга жалеза. Золату даліны сакскіх цароў больш за 2000 гадоў. Амаль усе экспанаты аўтэнтычныя, здабытыя ў выніку раскопак 1969 года на кургане Ісык у раёне Алматы. Сярод артефактаў качавых плямёнаў знайшлі Алтын-Адам, сучасны сімвал незалежнага Казахстана. Тым, мабыць, і цікавая, вельмі цікавая гэтая выстава. З аднаго боку, гэта старажытнасць прадметаў, гэта золата, якое прыцягвае заўсёды ўвагу, магічна амаль што. А з другога боку, гэтыя сакі не з'яўляюцца прамымі нашчадкамі казахаў. Гэта культура, якая існавала на гэтых тэрыторыях. Таму у пэўным сэнсе гэта таксама міф, але ж міф вельмі і вельмі важны. Воінскія даспехі, упрыгожванні, посуд і сам залаты чалавек, рэканструкцыя фігуры сакскага правадыра у характэрным вячэрнім гарнітуры з золата. Археалагічная находка налічвае 4800 прадметаў і саступае па колькасці толькі грабніцы егіпецкага фараона Тутанхамона. Калі мы паглядзім на выявы барсаў, якія адлюстраваны ў такім вельмі экспрэсіўным выглядзе, калі яны пачынаюць паварочвацца да якой-то пагрозы, і ўся гэта пластыка, той, як якасна, як добра гэта зроблена. Калі мы ўзгадаем, калі гэта было зроблена, калі мы ўзгадаем, што гаворка ідзе аб качавых плямёнах, а гэта значыцца даволі складаныя умовы стварэння ўсяго гэтага. Натуральна, на каленкі гэта зроблена, і зроблена фантастычна прыгожа. Ну і самае апошняе, калі ўсё ж такі распавядаць пра кошт, яго немагчыма вызначыць. У сталіцу даехалі рэканструіраваны чалавек і каля 230 артефактаў, застрахаваных на $10 мільёнаў. У гэтым годзе споўнілася 108 год з дня нараджэння вядомага дыпламата 20-го стагоддзя Андрэя Грамыкі. У музеі дзяржаўнай гісторыка-культурнай установы гомельскі палаца-паркавы ансамбль нашаму земляку прысвечана экспазіцыя, дзе прадстаўлены прадметы, перададзеныя яго сынам і дачкой. Гэта мэбля з маскоўскай кватэры, жывапісныя карціны з выявай Грамыка і яго жонкі Лідзіі, напісаныя мастаком Іллёй Глазуновым, дакументы, кнігі, часопісы, паштоўкі. Закончыўся першы этап фальклорнага шоу «Хата на хату». Вядучыя Іван Круп і Ларыса Мятлеўская пазнаёмілі тэлегледачоў з 10 самымі лепшымі, самымі спеўнымі, самымі гасціннымі беларускімі сем'ямі удзельніцамі. У гэтым выпуску мы даведаемся, хто ж пройдзе ў наступны этап. Чарговы музычна-песенны батл «Хата на хату» глядзіце заўтра раніцай у 10 гадзін на Беларусь-3. Моладзь займаецца. Самае цікавае, што моладзь таксама займаецца гэтым. Глядзіце, колькі маладых выканаўцаў на народных інструментах у сям'і. Гэта вельмі прыемна. У
галерэі беларускага саюза дызайнераў зараз праходзіць трэцяя выстава біенале «Ліхтарт», прысвечаная святлу ва ўжытковым і філасофскім сэнсах. У першую чаргу на экспазіцыі прадстаўлены самыя разнастайныя аўтарскія свяцільні, аднак тут ёсць месца і жывапісу, і графіцы, і мастацкай фатаграфіі. Прымаюць удзел больш чым 50 аўтараў, дызайнераў, мастакоў, графікаў, фатографаў, як ужо вядомых папярэдніх біенале, так і новых для «Ліхтарта». Выстава працуе да 31 снежня. А зараз варта даведацца пра тое, што адбываецца за межамі нашай краіны. Упершыню за 40 гадоў адкрыліся для наведванняў 4 і 5 узроўні Калізея. Калісьці адтуль назіралі за баямі беднякі і рабы. А зараз з вялікай вышыні можна палюбавацца архітэктурнымі помнікамі Рыму. Велічны старажытна-рымскі Калізей зараз прынясе яшчэ больш уражанняў турыстам. Упершыню за апошнія 40 гадоў адкрыліся для наведванняў адрэстаўраваныя верхнія ўзроўні будынкі. Адтуль можна палюбавацца неверагоднымі відамі. Я ў здзіўленні, ашаламляю. Зачаравальны від. Вельмі ўражлівы. Па-сапраўднаму прыгожа. Нельга прыехаць у Рым і не пабываць у Калізеі. Гэта абавязкова трэба ўбачыць. Калізей або амфітэатр Флавіяў пабудавалі ў перыяд з 72 па 80-х гады нашай эры. Ён быў здольны змясціць больш за 50 000 чалавек. Гэта самы грандыёзны антычны амфітэатр. Сёння на верхні ўзроўні велічнага будынка турыстаў пускаюць невялікімі групамі. Адсюль можна ўбачыць не толькі сам Калізей, але і іншыя славутасці вечнага горада. Штогод Калізей наведваюць больш за 6 мільёнаў турыстаў. Заўтра адзін са сталічных тэатраў прапануе прэм'еру рок-мюзікла «Страсці па тылю». Вялікі балака і гарэза, лацуга і забаўнік бясклопатна хістаецца па Еўропе з песнямі, хітрыкамі і жартамі, не прапускае ніводнай спадніцы і заўсёды кажучы праўду ў твар тыранам. Тыль Улліншпігель стаў народным героем, змагаром за свабоду, несмяротным духам Фландрыі. Герой сярэднявечча зноў выходзіць на падмосткі ў новым сцэнічным прачытанні легендарнай п'есы і ў новым для сябе жанры штукарскага рок-мюзікла. З чарговай праграмы на Лукаманіі вы даведаецеся гармоны ў нашым арганізме. Чым жывуць і як могуць нам перашкодзіць? Хутчэй у лабараторыі. Сучасныя метады дыягностыкі эндакрынных праблем, спецыяльны датчык і татуіроўка для кантролю ўзроўню цукру. Ствалавыя клеткі супраць дыябету і 3D-карта падстраўнікавай залозы. Не прапусціце чарговы выпуск праграмы «Навукаманія» на Беларусь-3 у 11:50. Мы боимся авиаавтокатастроф, еще больше таинственных инфекций, но этот тихий убийца гораздо ближе. Мировая медицинская общественность заявляет об эпидемии сахарного диабета. Уже сегодня этим заболеванием страдает каждый 11-й житель планеты. И каждый год именно сахар убивает более 3,5 миллионов человек на Земле. У Гродзенскім дзяржаўным музеі гісторыі і рэлігіі зараз праходзіць выстава «Рэлігія і культура ў Беларусі». У 13 залах прадстаўлены комплексы прадметаў, якія адлюстроўваюць культуратворчую ролю архаічных вераванняў, хрысціянскіх канфесій, ісламу, іудаізму. Сярод экспанатаў багатая калекцыя археалагічных матэрыялаў, дробная пластыка, помнікі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, музычныя інструменты. Заўтра ўвечары ў Купалаўскім драма «Чорная пана Нясвіжа». Вось ужо 4 стагоддзі ў замку старажытнага Нясвіжа з'яўляецца прывід маладой жанчыны. Згодна з легендай, гэта блукае пакутлівая душа недарэчна загубленай гаспадыні ўладанняў Барбары Радзівіл. Драматычная паэма Аляксея Дударова напісана на аснове аднаго з самых рамантычных паданняў пра трагічнае каханне беларускай магнаткі з роду Радзівіл і польскага караля Жыгімонта. Спектакль сцвярджае, што галоўнае ў жыцці захаваць здольнасць да вялікіх пачуццяў і вялікіх учынкаў. Да дня беларускага кіно эфіры канала «Беларусь-3» заўтра ў 15:55 будзе прадэманстраваны адзін з найлепшых твораў нашага кінематографа. Фільм «Белыя росы» рэжысёра Ігара Дабралюбава з цэлым сузор'ем любімых савецкіх акцёраў. Гэта камедыя вось ужо амаль 35 гадоў дорыць усмешкі і добры настрой сваім гледачам. Здоров, Федос. Здравствуй, Марья. Тимофей, что с нашим балетом сделалось? Это он жизни радуется. Жить будете на балконе. Вроде сдох.
так и сдох. Уже? Мамочка, родная! Убийца! Убийца! Сёння, нягледзячы на тое, што гэта музейная экспазіцыя, у чырвонай гасцёўні палаца Паскевіча ў Гомелі зроблена спроба ўзнавіць атмасферу дваранскіх сядзібных традыцый канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. У ёй экспануюцца партрэты расійскіх імператараў, карціны і скульптуры, мэбля князёў Паскевічаў. Увагу наведвальнікаў прыцягваюць партрэт паэткі графіні Растапчыной, карціна невядомага мастака «Дама з кнігай», скульптура 19-го стагоддзя «Выкраданне сабінянак» на антычны сюжэт з рэдкага карарскага мармуру і арыгінальныя камінныя гадзіннікі. У музеі гісторыі беларускага кіно зараз штомесяц можна глядзець нямецкія дакументальныя фільмы. Напярэдадні чарговага паказу мы сустрэліся з каардынатарам праекта Лінай Мядзведзевай і распыталі яе пра падрабязнасці. Здравствуйте, Лина. В Музее истории белорусского кино теперь можно ежемесячно посмотреть немецкие документальные фильмы. На кого рассчитаны показы? Показы рассчитаны на широкую аудиторию, и их цель – познакомить именно с немецкой культурой и, в первую очередь, с немецким документальным кино. Документальное кино позволяет раскрыть больше социальную сторону, например, вопроса, позволяет дать информацию о проблеме. Наш киноклуб рассчитан не только на показ документального кино, но и на его обсуждение. И после показа люди могут делиться не просто своим мнением, но и обсудить даже свои собственные вопросы на тему. Например, в ноябре у нас был показ об особенностях работы киномеханика, и с подробностями, как это работает в Беларуси, тоже можно было познакомиться. Сели фильмы новинки неигрового кино или представлена и документальная классика? Будут представлены разные фильмы, и те, которые снимались 10 лет назад, фильмы, которые уже стали классикой. Правда, про документальное кино сложно сказать, что это уже очень популярные фильмы. Скорее, они просто известны профессионалам. Для тех людей, которые занимаются документальным кино, интересуются, это уже признанные имена. Но акцент не только на тех фильмах, которые получали награды, но еще и на современном кино. Например, в декабре показ фильма «Наши братья и сестры с севера». Это совершенно новый фильм 2016 года, и он рассказывает про Северную Корею. Тут, конечно, важнее тематика самого фильма. Что, по-вашему, характерно для немецкого документального кино? Для немецкого документального кино, наверное, интересен простой человек, то, что герой живет своей обычной жизнью, и режиссер скорее выбирает позицию наблюдателя, но также распространены фильмы, когда режиссер выбирает своих родственников. Это не только немецкому кино присуще, но в немецком кино это доводится до серьезных драматических моментов, и часто режиссеры используют острые вопросы своим родственникам. И также иногда есть такая вот стилистическая небрежность. Например, микрофон в кадре. И зритель должен понимать, что режиссер выбрал этот кадр именно потому, что считает его очень резким и важным. На какой срок рассчитан проект и что увидит зрители благодаря следующим показам? Проект рассчитан на сезон до мая месяца. Думаем, что он и продолжится дальше. В декабре мы увидим «Мои братья и сестры с севера». В январе у нас планируется показ короткометражных фильмов, и это тоже своеобразный жанр. Нужно быть лаконичным, нужно быть наиболее ярким, чтобы выразить за короткое время идею, которую режиссер хотел донести до зрителя. Спасибо, Лина, и до новых встреч с искусством документального кино. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».